Я хочу таксама ад сябе, паколькі я ў Штатах быў амаль 30 гадоў з перапынкамі. Хачу павіншаваць амерыканскі народ, Амерыку з вялікім святам незалежнасці. 250 гадоў існуе гэтая краіна, якая памагала ўсяму свету. І гэта так. І таксама яна ад самого пачатку памагала Беларусі. Але яшчэ гісторыя такая, што ад самага пачатку беларусы прынялі ўдзел у стварэнні гэтай незалежнасці. Я маю на ўвазе Андрэя Тадеуша Касцюшку, пра якога я буду расказваць. І далей таксама пра тыя падзеі, якія мала былі вядомы, за саветамі практычна былі невядомы, мала вядомы і цяпер, як шмат амерыканскі народ і Амерыка дапамагла Беларусі. Так вось, вайна за незалежнасць Амерыкі адбывалася ў 1775-83 годах. Тады даволі была складаная сітуацыя, і вайна мела шмат такіх паваротаў, калі здавалася б, што нічога не атрымаецца. Але атрымалася. І шмат было такіх сітуацый, звязаных з крытычнымі абставінамі. І ўсё ж такі амерыканская добраахвотніцкая кантынентальная армія, яна прывяла да перамогі штатаў. Тады было 13 штатаў, якія выступалі за незалежнасць. І ў 1783 годзе ў Парыжы быў падпісаны мір. Амерыканскія калоніі вызваліліся ад брытанскага панавання. Брытанія хацела тады стварыць імперыю сусветную на аснове амерыканскіх штатаў. Нічога не атрымалася. Штаты выступілі за незалежнасць і сталі фактычна перадавой краінай свету. Хаця Брытанія стварыла потым імперыю на аснове Індыі. І яна праіснавала фактычна да паловы 20-го стагоддзя. Так вот, барацьба за незалежнасць. Мушу сказаць, што гэтая барацьба ад самага пачатку была сцягам для многіх свабодных людзей у Еўропе. У тым ліку і да нашага Андрэя Тадеуша Касцюшкі. Да гэтага часу ён ужо быў дарослым чалавекам, ён скончыў кадэцкі корпус, ён вучыўся на ваеннай інжынерыі, ведаў цудоўна гэта ўсё, ён ужо быў палкоўнікам, і ён добраахвотна паехаў у Амерыку ваяваць за незалежнасць. Гэта важны момант, што такі чалавек у возрасце 30 гадоў, ён паехаў дапамагаць свабодзе. Ён на працягу 76-го года і 77-го года удзельнічаў у некалькіх бітвах, вядомых у амерыканскай гісторыі, на гэтым не буду спыняцца, але калі вайна набыла вельмі сур'ёзныя кшталты, тады яго заўважылі. Заўважылі яго здольнасці інжынерныя, ваенныя, і асабіста гэта заўважыў Джордж Вашынгтон. І вось, калі у Нью-Йорку ўжо панавалі брытанцы, там іх быў флот, і тады Джордж Вашынгтон паставіў такую задачу, што трэба стварыць перашкоду на рацэ Гудзон, як у Амерыцы казалі гастрывер, вось, каб туды не маглі прайсці брытанскія караблі. І вот на гэтай Гадсон-рывер выбрана было месца, якое спачатку называлася Порт-Арнольд, а потым Вест-Пойнт. Значыць, такая сітуацыя. Гэта вот Гадсон-рывер, это вельмі паўнаводная шырокая рака. Такое ўражанне, што это акіянскі заліў. Па ім да сённяшняга дня праходзяць акіянскія караблі. І вот з Нью-Йорка, калі па этой рацэ плыць далей і далей, і калі паставіць свае
порты, что хотели зрабіць ангельцы, то яны разделяли напополам Америку. И Вашингтон поставил задачу, что головным портом, головной перешкодой повинна стать Вест-Пойнт. Это 80 километров от Нью-Йорка. И головным человеком, головным, як кажуть, виконавцем этой справы был призначений Андрей Тадеуш Костюшка. І ось Андрей Тадеуш Костюшка там цалкам проявил свой талент инженерный и военный. Ён вельмі дасканала расставіў батареі. Фактычна увесь форт будаваўся, это яго праект. Это праект Костюшкі. І як зрабіць? Ну так, яны паставілі батареі, ўсё, але калі ішоў бы брытанскі флот, это быў моцны флот, то можна было б яго не стрымаць. Это ж в основным гарматныя справы вырашалі. Што зрабіў Костюшка? Ён зрабіў такое ноу-хау. Ён загадаў зрабіць велізарны ланцуг і перагарадзіць Хадсон-рывер. І гэты ланцуг зрабілі. Я бачыў гэтыя звенні ланцуга, это 50 кілограм адной звяну. Вот. І гэтым ланцугом выкаваным перагарадзілі раку. Ну і атрымаецца, што карабль, а што ты зробіш? Тады ядравыя гарматы былі. Як праламаць яго было немагчыма. І брытанскі флот спыніўся перад гэтай перашкодай. А з партоў дубасілі з гармат. І такім чынам Костюшка зрабіў такую стратэгію, такую сітуацыю, што ён выратаваў значную, як кажу, частку арміі, стратэгічна выратаваў сістэму вайны. Бо калі б гэта захапілі ангельцы, было вельмі цяжка. І гэта заўважыў асабіста Джордж Вашингтон. Вельмі добра ён да яго адносіўся. Вот, падрабязнасці не буду расказваць, але ўрэшце рэшт, у канцы вайны Джордж Вашингтон па яго ініцыятыве дэклараваў Костюшку звання брыгаднага генерала. Это першае, а па-другое, ён атрымаў адным з першых ордэн Цінцынаці. Адразу пасля вайны было заснована таварыства Цінцынаці, па гэтым рымскім вядомай асобе. І в асноўным это былі афіцеры, якія змагаліся за незалежнасць. І вот Костюшка адным першым з рук Джорджа Вашингтона атрымаў гэты ордэн. Вось з чаго пачыналася незалежнасць Амерыкі. Што змагаліся і нашыя беларусы, і Костюшка змагаўся і шмат дапамог. Ён это зрабіў. Ён быў сябрам Томаса Джефферсона, яны былі ў хорошых адносінах. Томас Джефферсон, ведаеце, напісаў дэкларацыю аб незалежнасці. Пісала 5 чалавек, але практычна напісаў адзін Джефферсон. І вось гэтая дэкларацыя аб незалежнасці, яна была кангрэсам замацавана ўжо 2-го, а 4 ліпеня была падпісана. Сёння спаўняецца 250 гадоў з гэтай векавечнай даты. Ну і што я мушу тут сказаць, што гэта Амерыка вельмі добра памятае. Вельмі добра памятаюць Костюшку практычна ва ўсім свеце. У Амерыцы ёсць некалькі мастоў, нават горад называецца Костюшка, гара ў Аўстраліі, надзвычай шмат месцаў геаграфічных у Штатах і ва ўсім свеце, і ў Канадзе адзначана імем нашага Костюшкі. І вот мы, беларусы Амерыкі, задумаліся таксама, каб гэта адзначыць нам, таму што Амерыка адзначыла, палякі таксама адзначылі, і мы каля нашага сабора Кірылы Тураўскага, доўгая это была праца, паставілі бюсты Костюшкі і Костуся Каліноўскага. Вот гэтыя бюсты, бачыце, вось это месца, вось Генік Лойка ёсць скульптар. Это выдатныя, лічу, бюсты зроблены ў мастацкім сэнсе. Ну і ў архітэктурным плане таксама хорошая планіроўка, ўсё зроблена як трэба. Вот такая у нас даніна нашаму знакамітаму беларусу, знакамітаму герою 3 краін: Беларусі, Польшчы і Злучаных Штатаў Амерыкі. На аснове Вест-Пойнта
у Вэст-Понце створаны музей вайны. Вось у тым музеі вайны таксама шмат сказана пра Касцюшку, нават захоўваецца яго шабля. Захоўваецца вось это арыгінал яго шабля, якой ён, ну так гледзячы на эту шаблю, дык калі падумаеш, як рыцары ты двухручнымі мячамі махалі, дык што ім можна зрабіць. Вот. Но тым не менш, у адных з боек Касцюшка атрымаў ад праціўніка падобнай шабляй раненне ў кумпяк. Вось, ляжаў там, але ж это не смертельно было ранение, но это такие детали. Вот. Чаму это кажу, ён змагаўся, кроме ўсяго, што быў інжынерам, стратэгам, ён удзельнічаў і ў бітвах. Вот такі наш герой Касцюшка, які адзначыўся практычна ва ўсім свеце, у тым ліку ў Штатах, дзе яго памятаюць і шануюць. Вось у гэтым Вэст-Пойнце, акрамя таго, што там музей вайны, хорошы музей, вось там ёсць акадэмія, ваенная акадэмія Злучаных Штатаў Амерыкі. Самая старая акадэмія. У 1802 годзе яна была аснаваная, адна з 5 акадэмій, і там выхоўваецца эліта амерыканскага войска. 4000 афіцэраў выпускаюцца кожныя 4 гады. Бясплатнае навучанне за кошт дзяржавы. Кожны кангрэсмен мае права прапанаваць 5 кандыдатур. Абавязкова. Чалавек, які хоча паступіць, ён павінен мець пратэкцыю ад дзяржаўнай асобы. Вот. Дык вот, кангрэсмены вышуківаюць таленавітых хлопцаў, людзей, зараз ужо дзяўчат прымаюць. Вот. І на аснове гэтых вот пратэкцый іхных, гэтых пісьмаў, людзі навучаюцца. Яны абавязаны потым абавязкова адслужыць 5-8 гадоў у войску. Я вам скажу, у іх ёсць кодекс гонару свой у гэтай акадэміі, прыходзілася спатыкацца з гэтымі кадэтамі. Я вам скажу, выключнае ўражанне. Яны такія ветлівыя, такія падцянутыя, такія, ну, просто люба глядзець. Вось. Таму вось эта памяць аб незалежнасці, памяць ад Вэст-Пойнце, все это застаецца, і ў акадэміі гэта кожны кадэт это ўсё ведае. І Амерыка мае сапраўдныя войскі сапраўдных афіцэраў. Это сапраўды моцнае войска і сапраўды там патрыёты, а вялікія патрыёты Амерыкі. От што датычыць, што звязана з пачаткам, у якім наш беларусы таксама адзначыліся. Я не буду зараз, як працягвалася, тут будзе яшчэ дакладна пра 19 стагоддзя, але вернемся да нашых дзён. І вось найбольшая адчувальная дапамога была тады, калі яна была патрэбная. Яна была патрэбная тады, калі быў народ у нешчасці. А гэта было пасля бальшавіцкага пераварота. Вот асабліва это 17, 19, 20 гады. Вот. Тады быў такі прэзідэнт Губер, але ён яшчэ прэзідэнтам быў пазней, у 30-е гады. Але ён быў такім ініцыятарам палітычным. Ён прапанаваў стварыць такую арганізацыю, якая называлася АРА, амерыканская адміністрацыйная дапамога. Вось гэтая АРА, яна дзейнічала пасля Першай сусветнай вайны ва ўсім свеце, в сэнсе Еўропе, і асабліва дапамагала у Беларусі, Расіі і Украіне. Можаце сабе ўявіць, кожны дзень гэтая АРА кормила 11 миллионов человек. Кухни американские, продуктами, голод был, людей не было чего есть. У тым ліку ў Беларусі. І шмат вельмі ў Беларусі. За советами, это советы все не показывали, потому что им это як было не нос, что Америка шмат дапамагла, бо не толькі яда, але медикаменты, таксама, скажем, розная тэхніка для сельской гаспадаркі. Стараліся дапамагаць так, каб людзі падняліся, каб не галадалі. І апошнім часам паяўляюцца некаторыя ўжо даследаванні пра гэту АРА, але гэта бескарысная дапамога. Амерыканцы, яны вельмі эмпатычныя людзі, яны адкрытыя эмпатычныя людзі. Это зыходзіць з самой ментальнасці амерыканскай.
І ось это ж рашае кангрэс, усё, і вот, калі ласка, кормили практично миллионы голодающих людей. И это была бескорыстная допомога вот этой ары. Вот. Ну и гэта працяг мела, бо пасля, я уже не буду казаць тут про план Маршала и так далее, что датычыць Беларусі. А что датычыць Беларусі, то пасля Другой сусветнай войны была в Америке створена подобная организация, как АРА. Она в 1943 году уже была створена, называлась Администрация допомоги обновления. Так, UNRRA. Вот. Так вот, эта организация, она была ориентована, была миссия только на Беларусь. И на другие краины, и на Украину было, там, и на Кавказ, всюду, где были потерпели от войны. Але на Беларусь была особная миссия. У АРА она была ориентована на увесь, так сказать, Советский Союз. У чем причина? Причина в том, что тут так само допомог в приватности президент Рузвельт. И он в 1945 году был президентом, нечакано помер. Але он еще в ялтинских перемовах он стоял над тем, как Беларусь была одной из основальников Организации Объединенных Наций. Тоді йшла розмова про Об'єднані Нації. І ось Рузвельт це підтримував. Беларусь був, Беларусь і Україна. І це атрымалася. Коли була утворена Організація Об'єднаних Націй, тоді Беларусь йшла як заснувальник. Вона є заснувальником Організації Об'єднаних Націй. Це значить, по міжнародному праву вона має суверенітет, і вона може у певних аспектах, як кажуть, ну, расценивается как незалежная держава, а не как весь Советский Союз. И тому вот эта организация, она менавіта на Беларусь давала свои сродки. Русские тут, Москва ничего не могла зрабіць. Яшчэ момент вельмі важный. Контролером этой организации от Америки был Зміцер Касмович. Я думаю, некоторые белорусы ведаюць, это великий национальный дзеяч, які у часы оккупации немецкой. Он был членом ЦК Незалежніцкай партии. Незалежніцкая партия была под оккупацией немецкой, и она, як быццам, супрацоўнічала з немцами, а на самой справе вела работу супраць немцев. И она стварила все потом и войска белорусское, все она вела антинемецкую работу. Так вот, этот Касмович, он был членом ЦК. Кроме того, он был начальником полиции у Смоленску, белорусской полиции. И он уходил у Раду БЦР, подтримывал Островского. И после войны это вельми ведомая фигура. И вот он контролировал эту организацию, которая была створена, администрация допомоги. Тому, после того, как эта организация перестала існувати в 1947 году, до апошняго часу большевики и Москва не хотели про это говорить. И снова им не нос было это показывать, а по-другое. Это, я кажу, они не могли на это уплывать. И некоторые детали еще про эту допомогу. Значит, допомагали продуктами, медикаментами, оденням, разными приборами. А Касмович я старался тем, что допомагали там 250 тракторов, бульдозеры, все давали, бо все было разбито. Вот. Вот такая это была организация, она вельми шмат допомогла белорусам. И вот была такая история. У ее квартира, штаб-квартира этой организации была у Менску, у Лошадскім маёнтку. Лошадь это место маёнтак Прушинских, и яды там находились. И там парк, там озеро. И одна з супрацоўніц, это такая была Рут Уоллер, и они были разом за мужем, Теодор и Рут Уоллер. И она шла каля озера и убачила, что топятся дети. И она кинулась их ратовать. 3 подлетки, 3 хлопчики, она их выратовала. На завтра захворела на грипп. Грипп дал ускладнение, менингит. И праз 9 дзён она померла. Вот. Значит, вот эта женщинка, 24 года была, молодая, и она вот выратовала еще этих хлопцев, ну, как бы атрымалася так, что коштом своего життя атрымалась. Ну, это, она не могла это пробачить.
Вот. Але атрымалася такім чынам. Вось. Ну і мушу сказаць, што з вялікім разуменнем беларусы да гэтага адносіліся. Вось яны, это і муж Тэадор, і яна, Руth. Вот. І яе пахавалі у Менску на вайсковых могілках даўгабродскіх, ёсць яе помнік таксама. Вот. І ў 19-м годзе, калі міністрам замежных спраў быў Макей, вот, і ён падняў гэта пытанне даволі сур'ёзна, вот, адзначылі гэта, паявілася інфармацыя. Ну, кончылася тым, што Макей пашоў жыцця. Я лічу не выпадкова. Але гэта вот чалавек, які гэтую памяць падняў пра Рут Уоллер. Вось. Тут яшчэ цікавы момент ёсць. Апошні чалавек, які кіраваў гэтай арганізацыяй, быў такі Ричард Скандрет. Гэты Ричард Скандрет пражыў больш 90 гадоў. І не так даўно, недзе ў 90-х годах, ён Нью-Йорк Таймс даў такую, ну, як бы інфармацыю, як это ўсё адбывалася. Вот. Цікава паслухаць, што ён сказаў. Это як такая прыпавесць. Ён кажа, што памагалі і беларусам, і украінцам. Дык украінцы кажуць, давайце болей, а беларусы дзякуюць, кажа, што нам вот тое, што ёсць, дзякуем усё. Значыць, украінцы ставяць інтарэсы свае і дасягаюць мэты, а беларусы ставяць справядлівасць. Вось. І ў выніку атрымаюць расійскую акупацыю. Вот што атрымаецца. Ну, это так як бы жарт, ўсё ж такі справядлівасць это вышэй. Это гонор нашим людям, что яны все-таки были удзячныя. Бо найвялікшая цнота моральная – это удзячнасць. Это найвялікшая цнота. І дзякуй Богу, нашим беларусам гэта цнота ёсць. Вось. Вельмі беларусы нават у тых магчымасцях яны былі удзячныя амерыканцам. Ну і далей гэта працягвалася таксама эта дапамога, а асабліва вядомы такі прэзідэнт Злучаных Штатаў, это Гаррі Трумэн. Вось гэты Гаррі Трумэн, які практычна пачаў халодную вайну з саветамі, ён асабіста прапанаваў беларускай эміграцыі з Амерыкі прыехаць у Злучаныя Штаты. Таму што жылі ў лагерах там розных, шмат беларусаў, тысячы жыло. Вось. І перспектыва была невядомая. Акрамя таго, вельмі небяспечна, таму што хадзілі гэтыя гэбоўскія каманды НКВД і агітавалі, там прыдумывалі, нават хапалі людзей, каб завесці ў Савецкі Саюз. І это было даволі небяспечна ў Еўропе. І вось тады з Еўропы выехала ў Штаты 5000 беларусаў. Это Гаррі Трумэн даў такую магчымасць. Даў працу, даў усё. Яны там пабудавалі свае цэрквы беларусы, пабудавалі свае дамы, арганізацыі палітычныя, удзельнічалі ў сусветных арганізацыях. Вось. І гэтая вот эміграцыя пасляваенная вельмі шмат зрабіла для беларускай справы. Вельмі шмат і літаратуру, і мастацтва, ўсё это было. І Амерыка кожны год у амерыканскім кангрэсе на 25 сакавіка падымаўся чырвона-белы сцяг і давалі слова епіскопу беларускаму альбо аднаму з палітычных кіраўнікоў. Ён з трыбуны кангрэса гаварыў пра Беларусь. Гэта ініцыятыва самой Амерыкі. Наколькі амерыканцы паважалі нас, паважалі беларусаў. Мушу сказаць, што сапраўды у Амерыцы спатыкаўся з многімі конгрэсменамі, ўсё да беларусаў адносяцца вельмі добра. Не толькі ў Амерыцы, практычна ва ўсім свеце. Дык вось такая гісторыя, яна таксама гаворыць аб працягу гэтай хорошых адносін да нашага народа. Ці, скажем, калі незалежнасць мы атрымалі. Першы амбасадар Дэвід Сувардс. Это быў сапраўдны сябра Беларусі. Ён, дарэчы, толькі ў гэтым годзе памёр. Это быў сапраўдны сябра Беларусі. Ён вельмі шмат
дапамагаў. І ён фактычна стварыў сітуацыю, калі Клінтон прыехаў у Беларусь і што ён зрабіў візіт у Курапат. Это ўсё дапамог зрабіць Суварц. Так што таксама гэта такі істотны момант, што Амерыка не было выпадку ў гісторыі, каб Амерыка нейкім чынам не прызнавала Беларусь, ці нейкім чынам негатыўна, ці да нейкіх людзей. Амерыканцы ўвесь час дапамагалі беларускім народу і беларусам. І апошняе. У гэтым годзе, мы ўжо знаем, вызвалена 500 палітвязняў. Дзякуючы Амерыцы, дзякуючы Дональду Трампу. Таксама, так, мы стараліся, мы звярталіся нейкім чынам рознымі спосабамі, каб інфармаваць адміністрацыю, каб пачаць адмаўляць і адкідваць гэтыя непатрэбныя эканамічныя санкцыі, вызваляць гэтых палітвязняў. І Амерыка на гэта пайшла. І працэс гэты працягваецца. Ставіцца задача вызваліць усіх. І вось у сувязі з гэтым я хачу ізноў паўтарыць, што мы, беларусы, мы, нацыянальны вызвольны рух «Вольная Беларусь», адчуваем вялікую ўдзячнасць амерыканскай нацыі, амерыканскаму народу і амерыканскай адміністрацыі за дапамогу, за добрыя дачыненні да беларусаў. І спадзяёмся гэты давер апраўдаць і старацца на будучыню разумець тое, што паказвае гісторыя. А што паказвае гісторыя? Рэальна, у той сітуацыі, якой мы зараз знаходзімся, мы бачым, што найбліжэйшымі прыяцелямі Беларусі ёсць дзве краіны. Польшча, дзе мы знаходзімся, і Злучаныя Штаты Амерыкі. І таму гэта заўсёды трэба памятаць, мы будзем гэта памятаць, будзем удзячныя і будзем спадзявацца, што пры дапамозе найвялікшай дэмакратыі ў свеце знішчана будзе дыктатура, вызвалены будуць палітычныя вязні, і Беларусь вернецца да свайго вольнага, свабоднага існавання. Жыве Беларусь, беражы Бог Амерыку.